Панядзелак адзначыўся новымі судамі над затрыманымі ўдзельнікамі пратэстаў і выкраданнем сябры прэзідыуму каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай. Гэтыя ды іншыя навіны падсумуем у аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечар. Выкраданне сярод белага дня. Ціск на чальцоў каардынацыйнай рады. Гэта рэальнасць, на жаль, рэальнасць, якая існуе ў нашай краіне. Аб гэтым можна шкадаваць, але шкадавання мала. Супраць гэтага трэба весці барацьбу. Суды над удзельнікамі пратэстаў, журналістамі, ды не толькі. Сапраўдная прычына затрымання, як мне падаецца, гэта актыўнасць Ірыны Сухій у галіне супрацьстаяння запуску беларускай атамнай станцыі. Человек, наверное, 15-20 в масках. Они подошли сюда и начали разбивать стекло. И там забрали несколько людей. Беларусы зноў разам. Супрацьстваволі узброеных супрацоўнікаў у цывільным. Единственное, что нам сейчас остается, поддерживать друг друга. И все. Несмотря ни на что. Потому что мы остались без государства. Павел Латушка не можа вярнуцца ў Беларусь, бо ўлады пагражаюць яму турмою. Гэта ўжо другі чалец прэзідыуму каардынацыйнай рады, якога ўлады прымусілі выехаць за мяжу. Нічога не вядома пра лёс Марыі Калеснікавай, выкрадзенай раніцай у Менску. Ці рэпрэсіі супраць лідараў каардынацыйнай рады паралізуюць пратэсты, апавядзе Александр Папко. На відэа, якое даслалі парталу Тутбай, меркаваны момант выкрадання чальца прэзідыуму каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай. Акрамя яе на сувязь не выходзіць прэс-сакратар Антон Раднянкоў і выканаўчы сакратар Іван Краўцоў. Мы ведаем жорсткасць і ганебнасць гэтага рэжыму. Яны ні перад чым не спыняцца, каб задушыць вось гэтую нашу рэвалюцыю. І на месца кожнага з тых, каго рэжым вырубае, выключае, выціскае, не дай Бог забівае, павінны станавіцца новыя і новыя людзі. І такія людзі ёсць. Гвалтоўныя дзеянні ўладаў, накіраваныя на задушэнне палітычнай і грамадскай актыўнасці грамадзянаў, з'яўляецца злачынствам супраць чалавечнасці і могуць быць расследаванне без абмежавання тэрмінаў даўнасці, заявіла каардынацыйная рада. Дзяржаўным тэрорам назвала выкраданне і кандыдатка на прэзідэнцтва Святлана Ціханаўская. За мяжой знаходзяцца ўжо 3 асобы гэтага пратэснага лета. У Літву улады вывезлі Святлану Ціханаўскую, Вольгу Кавалькову вымусілі з'ехаць у Польшчу. Пагроза завядзення крымінальнай справы навісла і над Паўлам Латушкам, які знаходзіцца ў Варшаве. Прасіць палітычнага прытулку Павел Латушка не намераны, аднак пакуль застанецца на тэрыторыі Еўразвязу. Паралізаваць каардынацыйную раду, у склад такой запісаліся 4000 чалавек, уладам не ўдасца. Пра гэта дыпламат заявіў на прэс-канферэнцыі ў Варшаве. Калі ўлада гатова пайсці на абсурд і затрымаць альбо выдаліць з краіны 4000 чалавек, цікава будзе на гэта паглядзець у двукосці. Я думаю, што гэта абсалютна нерэальна. Таму Координацыйны савет працягвае сваю дзейнасць, і наша галоўная мэта знайсці выхады з гэтай крызіснай сітуацыі, унутрыпалітычнай, але сёння ўжо і унутраэканамічнай крызіснай сітуацыі. Па ўсёй Беларусі самаарганізоўваюцца ў прафзвязы, студэнцкія і суседскія рады. Рэпрэсіямі супраць вядомых асобаў спыніць пратэст не ўдасца, заявіла Вольга Кавалькова. Тыя рэпрэсіі, якія не ажыццяўляюць, яны прыводзяць да абсалютна адваротнага эфекту. Не эфекту спыніць. Яны выклікаюць салідарнасць. І калі міліцыя будзе працягваць, ці ўлада будзе працягваць збіваць людзей, гэта прывядзе да таго, што з іншага боку будзе таксама сілавое супрацьстаянне. А гэтага нельга дапусціць у Беларусі сёння, і ўлады проста абавязаны пачаць гэту размову і пачаць змяняцца. Ці рэпрэсіі супраць лідараў каардынацыйнай рады згасяць пратэсты. Вось што кажуць жыхары Віцебску. Люди обозлились на власть, поэтому протесты будут продолжаться до победного конца. Кончатся. Потому что уже все устали. И ОМОН, и народ, который выходит на протесты. Нема адных, з'явяцца іншыя. Таму што зараз народ гэта одна такая вялікая моц супольная. І, калі нема адных, адшукаюцца іншыя, і мне здаецца, што, будем змагацца до перамоги. Люди очень сильно хотят настоящую независимость нашу Беларусь, потому что, это не просто слова. Мы очень давно уже не были свободны, как теперь. Теперь люди почувствовали вкус свободы, и они не остановятся.
У планах чальцоў координацыйнай рады сустрэчы з прадстаўнікамі шэрагу еўрапейскіх дзяржаваў, паведаміў Павел Латушка. Санкцыі ў развязу супраць афіцыйнага Менску набудуць моц не пазней за 21 верасня. Як паведамляюць медыі, чорны спіс Бруссель пашырыў з 14 до 31 асобы. Лукашэнкі сярод іх няма. Александр Попко, Белсат. На пачатку кожнай пары студэнты дэманстратыўна закрываюць канспекты, надзяваюць каўпачкі на асадкі ды маўчаць. Гэтак сёння стартавала агульнабеларуская акцыя салідарнасці студэнтаў супраць палітычных рэпрэсіяў і адлічэнняў. У іншых жа ВНУ маладзёны з плакатамі супраць гвалту спявалі. У міліцыю трапілі 4 студэнтаў Баранавіцкага дзяржуніверсітэту. Юлія Цальпук. Перемен, 3 чарапахи, грай у выкананні студэнтаў біялагічнага факультэту БДУ як частка флешмобу. Это акция солидарности со всеми задержанными студентами, в том числе студентами БГУ, в том числе задержанными студентами Белпака. Считаю, что мы должны все выказывать свою политическую, свое мнение. И это очень важно оказывать поддержку для всех, кто попал в тяжелую ситуацию. Мы все должны быть солидарны друг с другом. Выкладчыкі ўзялі за мэту быць разам са студэнтамі і нават наперадзе іх, каб абараніць у выпадку рэпрэсіяў ці санкцыяў. Асабліва гэтага не павінна быць ва установах вышэйшай адукацыі, таму што мы іх вучым лепшаму. Мы рыхтуем тут нацыянальную эліту, і я лічу, што не павінна месца быць ніякім праявам такой амаральнасці. А гэта голас юрыдычнага факультэту БДУ. Рэакцыя на жорсткія затрыманні 4 верасня ў Менскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце, студэнты якога заспявалі песню з мюзіклу «Адрынутыя». Ад байцоў у масках і амапаў навучэнцы МДЛУ пацярпелі найбольш, але дасталося і іншым. А да адміністрацыі Белдзяржуніверсітэту звярталіся студэнткі. Мы просим вашей помощи, мы просим вашей поддержки. Пожалуйста, верните наших мальчиков, потому что задержания были не просто брутальными, они были бесчеловечными. Мы, хрупкие девушки, становились в цепки, чтобы наших мальчиков не забрали. Частку затрыманых за ўдзел у масавых мерапрыемствах адпускалі. У тым ліку на патрабаванне дэканатаў, але некаторых судзілі. Сёння дваім прысудзілі арышт на 8 сотняў. Сярод тых, за каго адміністрацыя не заступілася, Кацярына Любецкая, ужо былая студэнтка Віцебскай ветэрынарнай акадэміі, якая аказалася не ў той час і не ў тым месцы. Начали с порога, грубо говоря, кричать на отчисление. Дзяўчыну і ейную маці вывела з рэктарату Ахова, але засталося аўдыаразмовы. Мне не волнует. Если вы на территории академии получили административное наказание, меня не волнует, что вы там делали и чего вы покупали. То есть я могла просто стоять? Просто могли стоять. Вы получили административное наказание. Я даже не знала, что там какой-то митинг. Отчислять. Кацярыну скрыўдзілі паводзіны рэктара і выкладчыкаў. Они просто стояли вот так вот что-то. Да, даже фотографировали. Ну, это шок на самом деле. Я не хочу тут учиться. Салідарнасць існуе, а таму адлічаным з палітычных прычынаў студэнтаў дапамогуць. Сярод шэрагу вучэльняў і Варшаўскі універсітэт. Сёння там прынялі рэзалюцыю ў справе падзеяў у Беларусі. Маштабы парушэнняў і зверства органаў, якія павінныя былі абараніць гэты закон, бязмежныя для Еўропы апошніх 30 гадоў. Апроч нябеснай сотні ў Кіеве. Адлічаным студэнтам дапаможам і спадзяемся, што атрыманыя ў нас веды прыдадуцца ім у дэмакратычнай Беларусі. Апроч песеннага флешмобу, частка студэнтаў падтрымала сёння агульнабеларускую акцыю, сутнасць якой патрабаваць ад рэктараў публічнага асуджэння рэпрэсіяў і адстаўкі адказнага за дзеянні сілавікоў міністра Караева. Юлія Цальпук, Белсат. Другое папярэджанне ад Міністэрства інфармацыі атрымаў партал Тутбай за, цытата, распаўсюд недакладнай інфармацыі, што можа нанесці шкоду дзяржаўным і грамадскім інтарэсам. Тым часам у Беларусі не спыняюцца суды, у тым ліку над журналістамі. Працягне тэму Хрысціна Чарняўская. Учарашнія мірныя акцыі пратэсту суправаджаліся масавымі затрыманнямі. Паводле звестак Міністэрства ўнутраных спраў па краіне былі зняволеныя 633 чалавекі. Працягваюцца працэсы над затрыманымі ў папярэднія дні, а таксама падчас датэрміновага галасавання. Цяпер суда чакаюць 363 асобы.
У Магілёве на 810 рублёў аштрафавалі Уладзіміра Шанцава. Старшыню мясцовай суполкі аб'яднанай грамадзянскай партыі судзілі адразу паводле 4 пратаколаў за ўдзел у акцыях супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцейскага гвалту. Я совершенно не виновен. Я к этому отношусь. Почему? Потому что есть статья 35 Конституции, в которой написано, что гражданам гарантируется свобода митингов, демонстраций и так далее. Но у нас в стране, к сожалению, вместо слова «свобода» используется препятствия только, и препятствия непреодолимые. По 1350 рублёў штрафу забавязаў выплаціць кастрычніцкі суд Магілёва журналістаў-фрылансераў Аліну Скрабунову і Александра Сідарэўскага. Артыкул 22.9. На тэлеканале Белсат паказалі іхнія відэа з мітынгу падтрымання Святланы Ціхановскай, які адбыўся 18 ліпеня. Магілёўская міліцыя проста вядзе нейкі бессэнсоўны пераслед мяне як журналіста-фрылансера і намагаецца такім чынам пакараць за дзейнасць журналістскую, за то, што мы паказваем і расказваем тое, што адбываецца насамрэч, а таксама націснуць, магчыма, дзеля таго, каб мы перасталі гэтым займацца. У Гомлі на 675 рублёў штрафавалі Святлану Нарскіну за ўдзел у акцыях у канцы жніўня. Пры гэтым з пятніцы яна заставалася ў гарадскім изолятары часовага ўтрымання да суда. Конечно, я не задоволена таким решением судов, потому что это мое конституционное право гулять там, где я хочу, собираться с сябрами. Я так само ведаю, что я маю право на критику улады. У Менску паўдня разглядалі справу эколага Ірыны Сухі, якую напярэдадні забралі з дому нібы на размову ў савецкі РУС. Аднак склалі пратакол за ўдзел 3 верасня ў жаночым маршы. Справу фабрыкавалі на аснове фотаздымкаў з ейнай старонкі ў сацыяльных сетках. Як высветлілася, на судзе ўвечары 3 верасня Ірыны нават не было ў Менску, і браць удзел ні ў якой акцыі яна не магла. Пасля таго, як затрымалі, пачалі прыдумваць, чаму затрымалі. Сапраўдная прычына затрымання, як мне падаецца, гэта актыўнасць Ірыны Сухі у галіне супрацьстаяння запуску беларускай атамнай станцыі, і ўвогуле актыўнасць на міжнародным узроўні. Яна з'яўляецца актыўнай удзельніцай беларускай нацыянальнай платформы. Справу Ірыны Сухі адправілі на дапрацаванне, аднак эколага пакінулі ў ізалятары на Акрэсціна на 72 гадзіны. Судзілі сёння і журналістку Насту Захарэвіч. Калегі не маглі знайсці яе 3 сотняў. Сённяшні вырак за ўдзел у суботнім жаночым маршы 7 дзён арышту. Пра палітолага Андрэя Ягорава, якога затрымалі напярэдадні, стала вядома, што яго трымаюць у турме ў Жодзіна. Суда над ім не было. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Амаль на $1,5 мільярды настолькі паменілі залатавалютныя рэзервы Беларусі цягам жніўня. Нацбанк патлумачыў прычыну зніжэння продажам замежнай валюты на біржавых гандляваннях. Молчаливое, законопослушное большинство проголосовало рублем в пользу иностранных твердых валют. То есть тем самым выразив недоверие финансово-экономической политике властей. Пасля выбараў попыт на замежную валюту ў краіне значна вырас. Дэвальвацыйныя чаканні сталі прычынай таго, што фізічныя асобы ды прадпрыемствы выкупілі ў банкаў $1,2 мільярда. Гэта рэкордная за апошнія амаль 6 гадоў сума. За няпоўны месяц рост курсаў долара і еўра склаў 8%. А з пачатку года з улікам крызісу, выкліканага каронавірусам, долар вырас на чвэрць, а еўра на траціну кошту. Планавалася, што на пачатку наступнага года залатавалютныя рэзервы маюць скласці не менш за $7,3 мільёнаў. Але да канца 2020-го Беларусь мае выплаціць яшчэ каля $2 мільярдаў замежных пазыкаў. Раней з ручнымі камерамі, а цяпер таксама ў бронекамізэльках і з гумовымі дубінкамі. Гэта так званыя ціхары. Сілавікі ў цывільным ужо не проста затрымліваюць удзельнікаў акцыяў, але робяць гэта са зброяй і спецсродкамі ў руках. Чаму ёсць падстава лічыць, што апісаныя асобы гэта не цітушкі, а працаўнікі Міністэрства ўнутраных справаў, павядзе Ярослаў Сцешак. Толькі ў сталіцы сотні тысяч беларусаў выйшлі пратэставаць супраць дыктатуры Лукашэнкі ды міліцэйскай жорсткасці. Шматтысячныя мітынгі прайшлі ў рэгіёнах ад Віцебску да Пінску.
Изноўку мирные протесты жорстко разгоняли люди у милицейской экипировки, у масках без якіх-кольвек жетонов. А так само тихары, люди у цивильным, на гэты раз с гумовыми дубинками ды у бронекамизельках. У Менску яны жорстко сбивали людей, якія спрабавалі збегчы. Увесь свет обляцелі кадры, як мужчына ў цывільным і кепцы Міністэрства ўнутраных справаў б'е вітрыну кавярні «Апетит» гумовой дубинкой. Люди начали забегать, вот, мы закрыли дверь. И потом человек, наверное, 15-20 в масках, они подошли сюда и начали разбивать стекло. И там забрали несколько людей. Министерство Юрия Караева признало, что их подначаленные штурмовали кавярню, каб затрымать людей. А мужчину с дубинкой люди хутка опознали. Гэта Миколай Карпянков, начальник ГУБАЗик, Галоўнага управления борьбы за организованной злочинностью и коррупцией. Вось ён уже на официальных фото и видео. Все проблемы, они показываются по телевизору, в интернете. О них, то есть про эти проблемы говорят. Миколай Карпянков уже удзельнічаў у разгонах противников Лукашенки. Например, у 2006 годзе стрелял с пистолета по машине представников кандидата на президентство Александра Козулина, просто каля отделу милиции. А у гэтую неделю подначаленные Карпянкова в масках и бронекамизельках представники ГУБАЗику перекрывали в Менску улицы войсковыми уседорожниками. Один из силовиков был з цивильным дробовиком, але все не у форме. Ми маємо справу з публічним громадським мероприємством. Тому громадяни, які в їх удзельничають, повинні докладно розуміти, хто перед ними знаходиться, які законні потребування і кого вони повинні виконувати це законне потребування. А сёння ля кавярні «Апетит» утворилася великая чарга громадянов. Мы с Каменной Горки с подружкой приехали специально, чтобы поддержать как-то ребят, чтобы им было приятно. Я хочу просто подтрымаць гэтых людей, якія дапамаглі, якія зачынілі дзверы, калі бандыты ў масках без нейкіх адрознічавых іх адзнак просто гвалтавалі людей. Единственное, что нам сейчас остается, поддерживать друг друга. И все. Несмотря ни на что. Потому что мы остались без государства. К сожалению. Мы и есть государство. Менчуки и гости столицы не раз пропановывали працаўнікам кавярні оплатить новые витрины, але тыя кажуць, лепш прыходзьце до нас пить каву. Ярослав Стешик, Белсат. Рэкорд смяротнасці за апошнія 5 гадоў. Несуцяшальная для нашай краіны статыстыка вынікае са справаздачы ААН, што з'явілася напярэдадні. Беларусь, як і іншыя краіны свету, накіравала ў арганізацыю звесткі за першае паўгоддзе гэтага года. Прычыны высокай лятальнасці спрабавала высветліць Дыяна Радкевіч. Згодна са звесткамі ААН, смяротнасць у Беларусі з пачатку пандэміі каронавіруса толькі павялічвалася. Найбольшы ж прырост смерцяў прыпаў на пік эпідэміі. Чаму людзі паміралі ў статыстыцы ААН не пазначаецца, але нашы эксперты лічаць, што вялікую ролю адыграў менавіта COVID-19. Прырост вельмі выразны і тут безумоўна складана знайсці нейкае іншае тлумачэнне, як толькі коронавірусная інфекцыя. Як один з основных факторов. Ну, конечно, тут нельга выключать, что могли быть некие еще іншие, некие загадковые, пока что не заидентификованные причины. Узровень смяротнасці сёлета рэкордны за апошнія 5 гадоў. Калі параўнаць другі квартал 2020 года, на які прыйшоўся пік пандэміі з адпаведным перыядам 2019, то пабачым, што сёлета колькасць смерцяў большая прыкладна на 5,5 тысячаў. Апошнія 4 гады розніца складала не больш за 1000 чалавек. Превышение за весь год эти 5000 это примерно на 18,5%. Но это серьезно, такие потери. А если говорить только об июне этого года, то это целых 40% в сравнении с июнем прошлого года. Беларусы змаглі даведацца пра сёлетнюю смяротнасць са звестак ААН. Мы намагаліся высветліць у Белстаце, чаму ААН статыстыку ўжо мае, а Белстат яе дагэтуль не публікуе. Нам паабяцалі удакладніць, але больш слухаўкі не падымалі. Это, в общем-то, не новая история, так поступают по отношению ко многим данным, но в очередной раз я чувствую по этому поводу негодование. А ці беларусы згодныя з думкай, што асноўная прычына рэзкага росту смяротнасці – коронавірус? Плохой образ жизни, наверное. Резко стал народ вести спиртное, сигареты, стресс, пандемия. У нас самая лучшая страна и никакой смертности у нас 0. От нелюбви к себе, наверное.
Я не знаю, почему умирают, но, наверное, ковид тоже повлиял на это очень сильно. Паводле ж афіцыйных лічбаў Міністэрства аховы здароўя на сёння вядома пра 716 смерцяў ад каронавіруса. Діяна Радкевіч, Белсад. Нямецкія медыкі вывелі са штучнай комы вядомага расійскага апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага. Яго адключылі ад апарату штучнай вентыляцыі лёгкіх. Паводле дактароў з берлінскай клінікі Шарытэ, іхны пацыент пачаў рэагаваць на маўленне. У стане комы ён заставаўся з 20 жніўня. Город образования. Алексею Навальнаму стала кепска на борце самалёта рэйсу Томск-Москва. Ён страціў прытомнасць, але так экстрана сеў у Омску. Пасля неаднаразовых патрабаванняў сваякоў і паплечнікаў палітыка перавялі на лячэнне ў Нямецчыну. Нямецкія лекары заявілі, што Навальнага атруцілі рэчывам групы «Навічок». Расія гэта зняпраўджвае. Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале Белсад і на сайце belsad.eu. Да сустрэчаў.